Сталася вядома колькасць людзей, якіх гэтак званыя ўлады Беларусі адносяць да ліку патэнцыйных або сапраўдных дармаедаў. Па выніках мінулага года іхная колькасць склала блізу 387 тысячаў чалавек. Такія звесткі прыводзіць Белстат. Лічба 387 тысячаў атрымалася шляхам складання дзвюх групаў насельніцтва ў Беларусі. Да першай адносіцца блізу 176 тысячаў чалавек, якія не жадаюць працаваць у беларускай эканоміцы і пры гэтым не ўваходзяць у лік пенсіянераў або студэнтаў. Другую групу складаюць амаль 211 тысячаў беларусаў, якія хацелі б працаваць, але з розных прычынаў не могуць гэтага рабіць. Агульная лічба неўключаных у працоўную сілу грамадзянаў Беларусі працаздольнага веку склала 723 тысячы асобаў. Гэта разам з пенсіянерамі ды студэнтамі, якіх да ліку так званых дармаедаў лукашысты не адносяць. Але ў статыстыцы іх таксама назвалі людзьмі, якія не жадаюць працаваць. Абмяркуем тэму з эканамістам і даследчыкам цэнтра Мезеса Ярославам Раманчуком. Вітаю вас. Вітаю, добрага вечара. Хацелася б звярнуць увагу на гэтае акрэсленне людзей пенсійнага ўзросту студэнтаў, таксама іх назвалі групай асобаў, якія не жадаюць працаваць. Ці ўвогуле гэта справядліва, на вашу думку, ці мусяць яны па сваім жаданні, па сваім абавязку носіць уклад у эканоміку? Ведаеце, стасаванне катэгорыі справядлівасць да сістэмы, якая ламае правы чалавека, якая стараецца зрабіць крэпасное такое права ў Беларусі, нельга стасаваць. Я думаю, што вось гэта барацьба з туніяцамі, гэта нейкая вось інерцыя, якая запушчана ў беларускім грамадстве. Гэта з пункту гледжання Лукашэнкі спосаб трымаць як бы там на такім гарачым павадку тых чыноўнікаў, каб яны як што добра трэнаваліся перад наступнай некай палітычнай кампаніяй. Эканамічнага сэнсу тут няма і маральнага сэнсу. Таму, ведаеце, ёсць права не працаваць і рабіць усё, што я сам лічу як чалавек, як грамадзянін са сваім жыццём, са сваімі актывамі. А тут не маеш права, як у Савецкім Саюзе, значыцца, цябе будуць прымушаць да гэтага, альбо рублём, альбо нейкімі іншымі адміністратыўнымі захадамі. Таму што тут проста вось як у беларускай сістэме ваеннага камунізма барацьба з туніяцамі гэта тая аснова як званай трудавой палітыкі, якая стасуецца ўладамі, яна яшчэ з'яўляецца часткай, як кажуць, разжигання розні. Вось таму што людзям укідваюць там супольнасці. Глядзіце, вось ёсць там 300-400 тысяч чалавек, якія сядзяць на шыі ў вас, і таму трэба супраць іх нейкія захады рабіць. Вось таму гэта барацьба будзе працягвацца, таму што гэта і ёсць ваенны беларускі камунізм. Ну, а не вельмі ли гэта рэзка? Бо ў 2017 годзе ўсё ж такі беларусы пратэставалі супраць дармаедскага ўказу, і гэта выклікала хваляванне ў грамадстве, пратэсты. Чаму зноў вяртаюцца да гэтак званых дармаедаў, ці не баяцца ўлады хвалі пратэсту цяпер? 17-й год Беларусі, 23-й год Беларусі гэта две розныя краіны, таму што шмат чаго з'ехала, былі здарэнні 20-го года, сёння па сутнасці, я кажу, краіна ў таталітарны рэжым у рэжыме ваеннага камунізму, і таму вось іншая ўлады не баяцца рэакцыі, тым больш мы ж не маем, напрыклад, там прымушэння да працы, так? Мы маем проста нейкія такія захады, там павелічэнне коштаў жыллёва-камунальных паслугаў альбо яшчэ нейкіх паслугаў. Таму я думаю, што, на жаль, вось ўлады ператварылі туніяцаў у той жупел, супраць якога будуць яны рабіць нейкія захады ўнутры краіны. Вось так мы чынам тут два афярных казла. Першае — это прадпрымальнікі, быццам якія з'яўляюцца прычынай узрастання цэнаў і інфляцыі. З другога боку туніяцы, якія таксама робяць дзірку ў бюджэце. А тое, што асноўным прычынай вось такой палітыкі з'яўляецца сама ўлада, безумоўна, ведаюць толькі тыя, хто глядзяць Белсат. Рэпрэсіі ды масавае звальненне на беларускіх прадпрыемствах негатыўна адаб'юцца на якасці і канкурэнтназдольнасці тавараў беларускай вытворчасці, лічыць эканамістка Аліса Рыжычэнка. Я прапаную паслухаць і вернемся да нашай размовы.
кроме политических репрессий на государственных предприятиях, мы еще имеем огромное давление на частный бизнес, который, в свою очередь, создает рабочие места и обеспечивает людей рабочими местами. То есть у нас со всех сторон будет давление на людей, которых либо заставят уволиться по собственному желанию, либо просто уволят. К чему это приведет? Конечно, к ухудшению производственного процесса, к ухудшению качества продукции того, что мы производим на этих предприятиях. И, конечно же, это все повлияет в результате на конечные показатели итоговые. Ну, вы сапраўды зазначалі масавыя звальненні прафсаюзы на беларускіх прадпрыемствах цягам мінулага году. У той жа час цяпер павялічваецца колькасць так званых беспрацоўных, так званых дармаедаў. Навошта ўлады гэта, на вашу думку, робяць? Аптымізацыя рабочай сілы, таму што калі нельга прадаваць тавары, ну што з гэтымі людзьмі рабіць? І калі ў 22 годзе па сутнасці Беларусь значная частка экспарту была заблокавана і магчымасці прадаваць у Еўропу, у краіну не было, ну трэба, я думаю, вось улады задумаліся, можа трэба і звольніць іх. А ведаеце, калі вось в Беларусі там амаль 100 000 вакансіяў, яны прапануюцца ну зусім не нават за 500 рублёў, нават ёсць вакансіі значна ніжэйшыя, гэта прымус для таго, каб людзі працавалі нават за буханку хлеба, кажуць, за бутерброд для таго, каб за ежу. Вось да чаго гэта прывядзе. Я не думаю, што, напрыклад, на буйных беларускіх прадпрыемствах звальненне там 5-10% рабочай сілы прывядзе да нейкіх там драматычных наступстваў. Я думаю, што нават яшчэ лепшыя паказчыкі будуць, таму што яшчэ калі до лепшыя часы былі, то ўрад казаў, што ў беларускай сістэме вытворчасці лішнімі з'яўляюцца недзе 700 000 чалавек, таму што яны былі ўбудаваныя ў старыя прадпрыемствы. А яны бы пашлі ў прыватны бізнес, яны бы пашлі ў нейкія замежныя прадпрыемствы. Ну а калі ўлада праводзіць такую масавую нацыяналізацыю тых акцыянерных таварыстваў, дзе ёсць іностранныя уласнікі, то ну куды ім ісці? Толькі звальняцца, ісці працаваць у шэрую эканоміку, альбо з'язджаць з краіны. Ну, вось, власна, пра адток працаўнікоў з Беларусі нам распавёў Алексей Хракевич, эканаміст. Таксама давайте паслухаем яго. Отток масштабный. Более того, мы понимаем, что уходят бизнесы из Беларуси, в первую очередь IT, уходят представительства международных компаний. Это все тоже так или иначе связано с персоналом. Многие, особенно IT-компании, имеют представительство в других странах, и они, естественно, релоцируют туда свой персонал. То есть это все то, что тренд на отток населения есть, он очевиден. Но вот именно масштабы точно определить, я думаю, не может даже, не то что Белстат, вообще никто точно эти данные не владеет. Ну, вось, як бачым, з'язджаюць тыя, хто не можа знайсці тут працу ў Беларусі, з'язджае тое, хто плаціць вялікія падаткі, хто мае магчымасць выбару. Да чаго ўвогуле прывядзе гэтая ўся сітуацыя, калі беларусы масава шукаюць працу за мяжой? Ведаеце, вот калі мы бачым, што найбуйнейшым падаткаплацельшчыкам у Літве з'яўляецца там ІПАМ кампанія, якая мы ведаем добра, альбо там іншая беларуская кампанія Wargaming, ну беларускі бюджэт страчае там сотні мільёнаў даляраў. Але паколькі ў беларускай улады няма такой мэты зрабіць Беларусь сучаснай квітнеючай краінай, а ёсць мэта ў рэжыму захаваць сябе і ператварыць усю гэту тэрыторыю у такі канцлагер, у якіх правоў няма, вось і правоў чалавека няма, эканамічнай свабоды няма. Просто гэта, ведаеце, як такі калгас альбо шарашкіна кантора, як было за часоў Сталіна, дзе людзі працуюць за нейкую мінімальную пайку, вось і ўсё. Так што гэта тэрыторыя небяспечная для самарэалізацыі, і моладзь, і нават тыя вось людзі, якія ёсць дзеці, у якіх яны ўжо там, калі дзеткам там 4-5 клас ходзяць, яны думаюць, як бы з'ехаць з краіны, таму што тут яны будучыні не бачаць. Так што гэта вось такая палітыка, яна прыводзіць да таго, што ставіць пад пагрозу існаванне самой Рэспублікі Беларусь вось у кантэксце той вельмі буйной залежнасці, якую мы бачым у дачыненні да Расіі, яна павялічылася радыкальна ў 22 годзе.
Ну і хіба таксама менш застаецца людзей, якія плацяць падаткі. Сёння была інфармацыя пра тое, што арыштавалі ва ўкраіне 170 вагонаў з угнаеннямі беларускалію, уралкалію. І як бачым, што з часам усё менш і менш гэтых лазеек для беларускага рэжыму па абыходзе санкцыяў. Ці не звязана сённяшняя гістарыка Лукашэнкі, які згадаў беглых, зноў жа, калі раней можна было прадставіць даведку, што ты не жывеш у Беларусі, не плаціць тыя самыя камунальныя плацяжы па поўных тарыфах, то цяпер, калі ты ўласнік кватэры, ты мусіш гэта рабіць. Ці не з гэтым звязана ўсё ж такі тое, што Лукашенка згадаў тых, хто выязджае з краіны? Ведаеце, ён мае нейкую сваю логіку, калі ён згадвае альбо не, ён стараецца быць такім, ведаеце, вось такім добрым бацька, які вось тых, якія там зрабілі нейкія грахі, ён кліча дадому, вось, таму што ён разумее, што трэба нейкім чынам гэты палітычны крызіс развязваць. Таму чаго ён баіцца, перш за ўсё, я думаю, што вось калі Украіна пераможа ў вайне з Расіяй, і Расія можа ў якасці нейкай сатысфакцыі заставіць там на нейкі час Украіну, а сканцэнтраваць сваю увагу толькі на Беларусі. І колькасць расійскіх шпіёнаў, расійскай сілы ў Беларусі сёння такая, што гэтага Лукашенка, калі ён не падпіша нейкія дамовы пра паглыненне Расіі, проста яго здымуць, знімуць, і проста яго не будзе не толькі палітычна, але фізычна. І вось таму ён зробіць нейкія захады для таго, каб паказаць, што я вось усё раблю для таго, каб нейкую там грамадскую гармонію збудаваць. Але гэта ўсё гульня, таму што калі б ён сапраўды так думаў, ён радыкальна інакш бы рабіў, а не такія вось рэчы, якія мы бачым з гэтым указам, з гэтай групоўкай, быццам прыязджайце дадому, вось зрабіце нейкае пакаяннае відэо, а потым мы пасадзім вас на гэтыя ланцужкі і будзеце хадзіць вакол імітаваць дэмакратыю. Ну, можа, яшчэ ёсць адна тэма, якую я б хацела закрануць, это продажы новых аўтамабіляў ў Беларусі. Сёння з'явілася статыстыка, за студзень зменшылася яна на 50%. Раней таксама Лукашенка крытыкаваў, што Джылі, завод пад Барысавам, які збірае Джылі, падвышае кошты. Ці ўдасца ўсё ж такі замарозіць гэтыя кошты на новыя аўтамабілі, на Джылі? Як будзе выглядаць і развівацца сітуацыя, на вашу думку? Ведаеце, вось не было бы шчасця да няшчасця па малодзе Лукашэнкі, таму што гэты завод Джылі, ён проста банкрут. Але вось раптам, калі з'ехалі з Расіі шмат аўтамабільных гігантаў, рынок звольніўся, і вось Лукашенка, калі дамовіцца з кітайцамі, каб яны пастаўлялі гэтыя камплекты аўтамабіляў, ён гэтыя Джылі будзе прадаваць у Расію. Быццам гэта ўжо як расійскі завод. Так што я не думаю, што гэты Джылі там некія кошты замарозіць, таму што львіную долю прадукцыю ён будзе мэтанакіравана прадаваць у Расію, ну а частка будзе ў Беларусію. Так ж, мы ўжо не будзем ездзіць на там Volkswagenах, на Мерседесах, на BMW, на іншых марках. Трэба прызвычаіцца да таго, што дамінантай вось на гэтай расійска-беларускай прасторы будзе, безумоўна, вытворча Кітаю. Кітаю, вось, напрыклад, таксама прыйшла інфармацыя з Ірану, так што трэба прывыкаць да стандартаў тэхналогій там 40-летняй даўніны. Вось што чакае Беларусь тэхналагічную, а так за аўталюбіцеляй вось менавіта ў гэтым кантэксце. Канешне, не вельмі аптымістычны прагноз. Я дзякую за гэты каментар. Яраслаў Романчук, эканаміст і кіраўнік даследчага цэнтру Мізэса, быў госцем нашага эфіру.